Тэма другой сусветнай вайны адна з самых складаных і ўсё яшчэ балючых тэм у гісторыі Беларусі. Тэма жанчын на вайне яшчэ больш балючая і складаная. Бо, як пісала Святлана Алексіевіч, у вайны не жаночы твар, а жанчыны на вайне, на жаль, заўсёды ёсць. А мо і не трэба тады тэму ўздымаць? Не, я думаю, што трэба. Пра вайну таксама трэба гаварыць. Да таго ж, у гісторыі другой сусветнай вайны шмат інтрыгоўных, цікавых і часам павучальных сюжэтаў. Сёння якраз адзін з іх і раскрыем. Пагаворым пра аперацыю «Адплата», у выніку якой у Менску быў забіты гаўляйтар Вільгельм Кубе, і пра лёсы 3 жанчын, якіх гэтая падзея злучыла. О, нарэшце тэма бомба! У прамым сэнсе гэтага слова. Ну, так, гэта гісторыя адна з самых інтрыгоўных з гісторыі акупацыі Менску. Яна абрасла процьмай розных легенд, трактовак, дыскусій, спрэчак. Я думаю, яны пачнуцца нават у каментарах пад гэтым відэа. Але тэма вельмі важная, цікавая, і мы падумалі, што якраз у чарговую гадавіну гэтай падзеі варта пра яе пагаварыць. Таму сёння гаворым пра аперацыю «Адплата». Пачнём з мужчынскага персанажа. Вільгельм Рыхард Пауль Кубе быў родам з Сілезіі. Ён з маладосці зацікавіўся палітыкай, удзельнічаў у розных кансерватыўных палітычных групоўках Германіі і меў адпаведную ідэалогію. Ну там антысемітызм, веліч германскай нацыі, дысцыпліна, культ сям'і і ўсё вось гэта. У 1927 годзе ён уступіў у НСДАП, партыю Гітлера, і адразу праявіў сябе вельмі таленавітым адміністратарам і палітыкам. Дзякуючы яму, у 1932 годзе НСДАП стала самай уплывовай партыяй у рэгіёне Прусіі, і Гітлер гэта заўважыў. Фу, які непрыемны чалавек. А калі будзе бомба? Ды пачакайце, толькі ж пачалі перадачу. У 1941 годзе Гітлер выклікаў Кубе і адправіў яго кіраваць новазахопленымі тэрыторыямі на ўсходзе, генеральным округам Белрутэній. У верасні 1941 года Куба прыехаў у Менск. З ім прыбыла ягоная жонка Аніта і 3 дзяцей. Wo befindet sich Генеральбезірк Weißrutenien? Дзе ж знаходзіцца гэтая генеральная акруга Беларусь? In Malta? Можа, яна на Мальце? Oder in Sizilien? Альбо на Сициліі? Ich wollte gerade einen Urlaub Я mit акурат meiner збіраўся Familie паехаць у in адпачынак з Sizilien сям'ёй на machen. Сицилію. Ich wollte nicht nach Afrika fahren. Бо калі гэта ў Афрыцы, то туды я б не хацеў. Dafür. Гэта непакоіць. Wo ist das? Дык дзе ж гэта? Ach, verdammte Scheiße! Das ist Ах, ліха яго бяры. Вось табе і адпачынак. von Russland. Гэта недалёка ад Масквы. Das ist nicht weit vom Front. Гэта ж блізка фронту. Anita! Pack mal bitte! Ах, Аніта, дастань калі ласка купальныя касцюмы з валізы. Wir nehmen warme Wäsche mit. Вазьмі цёплую бялізну з Wir сабой. fahren nach Minsk. Мы едзем у Менск. Прыбыўшы ў сталіцу Беларусі, Кубы адразу імпэтна ўзяўся за работу. І вось тут пачынаюцца ідэалагічныя разыходжанні. У адных тэкстах вы знойдзеце апісанне, што работай Кубы было выключна адкрыццё концлагерэй, паленне беларускіх вёсак, забойства яўрэяў у гетта і здзек з беларускіх дзяцей. У іншых жа крыніцах збольшага апісваецца, як Куба адкрываў тэатры, музеі, пускаў трамвайчыкі ў Менску і абяцаў прыватную ўласнасць на зямлю. Ого, вось гэта разбежачка, і каму верыць? Ну, праўда, ёсць і там, але каб зразумець, чаму ўсё так моцна накручана, трэба зрабіць адно важнае ўдакладненне. Куба быў цывільным кіраўніком Беларусі, але не адзіным. Другой вялікай сілай на захопленых тэрыторыях была служба СС, яе кіраўнік Курт фон Готберг. Задачай абодвух службаў было забеспячэнне спакою і парадку на тэрыторыі Беларусі і функцыянаванне ўсіх неабходных інстытутаў, каб падтрымліваць нямецкую армію. Каб дарогі рамантаваліся, электрычнасць не перарывалася, заводы працавалі, партызаны не надакучвалі, а яўрэі, адпаведна, сядзелі ў гетта.
Але СС у выкананні гэтых задач ставіла на сілу і рэпрэсіі, а Куба, як палітык, на стварэнне умоў і арганізацыю мясцовага лаяльнага апарату. Карацей, у наборы бізуна і перніка Куба адказваў хутчэй за пернік, і гэта адпавядала ягонаму характару і прафесіі. І што там за пернік? З мёдам ад шэршняў, пэўна. Ну, тут, дарэчы, ёсць што распавесці. Гер генерал-комиссар, мы возьмем бізун сабе, а вам дазволім заняцца пернікамі. Aber hier gibt es keinen. Але пернікаў тут няма. Так, вядома, мы іх ніколі не рабілі і не асабліва хочам. Гэта будзе акурат вашая праца. Aber Добра, паспрабую, але пернікі будуць не асабліва салодкія. Толькі ўступіўшы на сваю пасаду, Вільгельм Куба выпусціў адозву да беларускага народу. Ён паабяцаў беларусам прыватную ўласнасць на зямлю. Сабраў беларускіх дзеячоў і паспрыяў стварэнню некалькіх беларускіх арганізацый у Менску. Адкрыў тэатр, пусціў трамвай. Для Куба вельмі важная была лаяльнасць беларусаў, і таму ён выступаў супраць масавага спалення беларускіх вёсак і ў гэтым сэнсе шмат дыскутаваў з СС. Кубе трэба было шмат прафесійных рабочых для запуску заводаў, і, адпаведна, ён выступаў супраць масавых расстрэлаў яўрэяў у гетта. Але ж і хітрушчы. Далей болей. Кубе, як палітыку, важна было павысіць статус рэгіёна, які яму даручылі пад кіраўніцтва. Таму ён арганізаваў у Менску раскопкі старажытнасцяў і напісаў некалькі артыкулаў у нямецкую прэсу, спрабуючы даказаць, што беларусы, яны як бы не зусім славяне, таму крыху бліжэй да арыйскай расы, чым, напрыклад, рускія і украінцы. І Куба спрабаваў даказаць гэта на нейкім гістарычным матэрыяле. Больш за тое, ён у пэўны момант прапанаваў крыху перанесці Менск і пераназваць яго ў Асгард. Асгард? Гэта з фільмаў пра Тора? Ну так, гэта са старажытна-скандынаўскай міфалогіі, якую немцы вельмі любілі. Дык што, ён такі харошенькі быў? Што ты нам галаву дурыш? Не, чаму харошенькі? Вся гэтая палітычная дзейнасць зусім не адмяняла рэпрэсіўнай. Куба несумненна нясе адказнасць за ўсе тыя злачынствы, якія былі здзейснены на тэрыторыі Беларусі падчас вайны пад ягоным кіраўніцтвам. Шматлікія рэпрэсіўныя дзеянні, асабліва ў Менску, праходзілі праз зацвярджэнне Кубы. І на розных такіх дакументах па арганізацыі гетта і расстрэле камуністаў стаіць ягоны подпіс. Але тут што трэба разумець? Палітычная актыўнасць гаўляйтара моцна не падабалася дзіўным чынам двум супрацьлеглым структурам – савецкаму кіраўніцтву і нямецкаму СС. Так часам атрымліваецца, што палітыкі, якія спрабуюць дамаўляцца, выходзіць у народ, шукаць нейкія кропкі судакранання, часта выглядаюць больш небяспечнымі, чым тыя супернікі, якія проста рэпрэсуюць. У нейкі момант савецкае кіраўніцтва прыняла прынцыповае рашэнне па ліквідацыі небяспечнага ворага. Адразу 12 спецгруп, якія размяшчаліся ў лясах вакол Менска, атрымалі загад знайсці магчымасць, якім чынам можна забіць гаўляйтара Беларусі. І пачалася сапраўдная гонка за гаўляйтарам. У чэрвені 1943 года дыверсанты ўзарвалі бомбу ў Менскім тэатру. Але не пашанцавала. Куба выйшаў адтуль раней. Пасля зладзілі засаду на паляванні ў лесе, але таксама не выйшла. У пачатку верасня яны замініравалі афіцэрскую сталовую, але і там бомба ўзарвалася, але без Кубы, зноўку аблом. Дзесяткі прафесіяналаў не маглі нічога зрабіць з гэтым няўлоўным кіраўніком Беларусі. Затое змаглі дзве жанчыны. Шершаляфан? Можна і так сказаць. Кіраўніцай адной з падпольных арганізацый Менска была тады 33-гадовая юрыстка Марыя Осіпова. Яна была родам з Талачынскага раёну. Ужо ў 20 год уступіла ў партыю. У 40-м годзе пасля сканчэння юрыдычнага факультэта пайшла працаваць у Верхоўны суд. Калі пачалася вайна, Марыя не спрабавала, як іншыя, выехаць з горада. Яна засталася ў Менску. Вельмі хутка яна арганізавала падпольную групу з некалькіх дзесяткаў чалавек. Гэтыя людзі дапамагалі яўрэям, якія збягалі з гетта, лячылі параненых партызанаў і чырвонаармейцаў, раскідвалі ўлёткі, шукалі медыкаменты.
Цяжка сабе нават уявіць, як можна рабіць такія рэчы, застаючыся ў горадзе, і колькі мужнасці для гэтага трэба было. Сярод іншага, падпольшчыкі наладзілі сувязь з некалькімі партызанскімі атрадамі ў наваколлі Менска. У 43-м годзе якраз ад аднаго з такіх атрадаў, атрада Дзіма, Марыя і атрымала інфармацыю, што партызаны шукаюць варыянты, як дабрацца да гаўляйтара. Ну вось хто называе атрад Дзімам? Яны не маглі нешта саліднейшае прыдумаць. Чаму не адважны ці буравеснік? А ведаеце, раннія партызанскія атрады, яны і называліся так па-прасцецку, крыху па-атаманску, там дзядзя Вася ці Дзіма, і толькі пазней пачалі з'яўляцца вот этой там прыгожыя пафасныя назвы. Як бы там ні было, ні адзін партызанскі атрад да Кубы не змог дабрацца. І тут падпольшчыкі аказаліся больш эфектыўныя, чым партызаны. У групу Марыі Осіпавай уваходзіў памочнік дырэктара Менскага кінатэатра Мікалай Пахлібаеў, які быў знаёмы з 29-гадовай дзяўчынай Аленай Мазанік, якая, ў сваю чаргу, працавала якраз прыслугай у доме Вільгельма Кубы. Гэтае знаёмства ўсё і вырашыла. Таварышы, мы ўжо 3 месяцы не можам дабрацца да гэтай каналлі гаўляйтара Кубы. Мы спрабавалі забіць яго ў тэатры. Нічога не выйшла. У кавярні не атрымалася. На паляванні поўная фіяска. Як гэта не дзіўна, у нас засталася адзіная надзея. І гэта прыбіральшчыца Алена Мазанік. Алена Мазанік была родам з Пухавіцкага раёна. У адрозненні ад Марыі яна зорак з неба не хапала і да грамадскай дзейнасці не імкнулася. Адвучылася 6 гадоў у школе і уладкавалася працаваць у сталовую, але салідную сталовую. Спачатку ў саўнарком, пасля ў ЦК КПБ. Падчас вайны паспрабавала эвакуявацца, але не атрымалася. І каб неяк выжыць, яна зноўку пайшла на працу ў сталовую. Спачатку ў знакамітую фабрыку-кухню, а пасля ў казіно нямецкіх афіцэраў. У ліпені 43-го года яе парэкамендавалі Кубы, і той запрасіў Алену на працу да сябе ў свой новы дом у цэнтры Менска. Чаго ён такі бесклапотны, калі на яго ўсе палявалі? Там, дарэчы, дзіўная гісторыя. Сама Алена Мазанік пазней успамінала, што Куба, даведаўшыся, што Алена працавала ва ўрадавых установах і была крыху звязана, атрымліваецца, з НКВД, палічыў, што для яе не будзе дарогі назад, што гэта служба ў НКВД будзе залогам таго, што яна будзе надзейна працаваць у яго. Алена, напэўна, досыць хутка пашкадавала пра сваё рашэнне. У ліпені 43-го года партызаны ўжо актыўна адпрацоўвалі Кубы. Таму ўжо ў жніўні таго года на сувязь з Аленай выйшла сувязная атрада НКВД «Артур» Надзея Траян і прапанавала ліквідаваць Кубы. Далей пачынаецца складаная частка гісторыі. Мы не ведаем, як Алена адрэагавала на прапанову забіць свайго працадаўцу. Ёсць розныя версіі, што яе нейкім чынам прымушалі, але афіцыйная версія кажа пра тое, што Алена адразу пагадзілася, але паставіла умову. Яе сям'я мусіць быць эвакуяваная перад дыверсіяй, а яна сама павінна сустрэцца з кіраўніком партызанскага атрада. Па розных прычынах Надзея Траян гэтых умоваў выканаць не магла, таму сувязь перарвалася. Пазней да Алены грукаўся яшчэ адзін партызанскі агент – Мікалай Хохлаў, але і тут кантакту не атрымалася. Атрымалася толькі ў Марыі Осіпавай. Дзве жанчыны сустрэліся ў парку Горкага і пра ўсё дамовіліся. Родныя Мазанік будуць эвакуяваныя. Яе сястра сустрэнецца з камандзірам атрада Мікалаем Фёдоравым асабіста. Куба будзе забіты бомбай, а не мыш'яком, як прапаноўвалася ад пачатку. На гэтым настаяла Алена, каб не пацярпела сям'я гаўляйтара. Таварыш Мазанік, вы паліце? Не, дзякуй. А вось немцы паляць нашыя вёскі. Што ж вы выбераце, каб дабрацца да гэтага залодзея Куба? Ну, канешне, самы бяспечны і надзейны сродак гэта атрута. Але мы можам даць вам яшчэ трафейную гранату. Ну, альбо ленінска-сталінскімі метадамі пырнуць ножикам пад рабрыну. Што выбіраеце?
А ці ёсць у вас бомба з гадзіннікавым механізмам? Ха, товарищ Мазанік, а вы не такая простая, як падаецеся. Ха-ха. 20 верасня Марыя Осіпова прынесла з лесу ў горад спецыяльную ангельскую міну з таймерам на 24 гадзіны і атруту. Дык а чаму міну і атруту? Ты ж казаў, ад атруты адмовіліся. Ну, міна была для Кубы, а атрута для самой Мазанік, на всялякі выпадак. 22 верасня Мазанік закруціла ўжо актываваную міну ў прыгожую хустку, паклала яе ў сумку і пайшла на працу. Алена загадзя адпрасілася ў гаспадыні дома раней сысці з працы, саслаўшыся на зубны боль. Пасля чаго цішком патрапіла ў спальню Кубы, прымацавала міну пад ложак і хуценька сышла. У той жа вечар яна разам з сям'ёй сястры і Марыяй Осіпавай на вазах выехала з горада і паспяхова патрапіла ў партызанскі атрад. У 3 гадзіны ночы міна выбухнула. Максімальна ўдала. Куба быў забіты, а ягоная жонка Аніта, якая спала недалёка, зусім не пацярпела. Яна, дарэчы, была цяжарная. Ніфіга сабе гісторыя. Не чуў і не ведаў пра такое. А вось яна была. Адзін з тагачасных кіраўнікоў Германіі, Генрых Гімлер, такім чынам адрэагаваў на смерць Вільгельма Кубы. Гэта вялікае шчасце для нашай айчыны. Амбітны і ініцыятыўны гаўляйтер шмат каго раздражняў у Берліне. І, падаецца, падобныя эмоцыі перажывалі і ў Маскве. Для іх смерць Кубы стала вялікай піар-перамогай. Дык як гэта? СС і Масква заадно? Ну, не. Хаця версія такая сярод гарадскіх легендаў існуе. Нібыта СС ведала пра дыверсію партызан і не звярнула на яе увагу. Даказаць гэта з дапамогай фактаў пакуль што немагчыма, але як версія яно існуе. Осіпова і Мазанік атрымалі ў 43 годзе званне герояў Савецкага Саюза. Ну а пасля вайны пуцёўку ў добрае і забяспечанае жыццё, як самыя вядомыя гераіні менскага падполля. Мазанік моцна гэтай пуцёўкай не карысталася. Большасць жыцця яна адпрацавала ў акадэмічнай бібліятэцы. А вось Марыя Осіпова займала высокія пасады, была чальцом Верхоўнага суда БССР і вельмі шмат зрабіла для рэабілітацыі герояў менскага падполля. Народная гарадская традыцыя з цягам часу зляпіла свой вобраз абедзвюх гераінь. Марыя Осіпова ў ім выглядае мэтанакіраваным і жорсткім кіраўніком, якая па галовах ішла да сваёй мэты. А Алена Мазанік, наадварот, выпадковым чалавекам ва ўсёй гэтай гісторыі, якой досыць часта прыгадвалі працу ў нямецкім афіцэрскім казіно і розныя магчымыя брудныя гісторыі, звязаныя з гэтай працай. Сярод іншага негатыў у мінчакоў выклікала яшчэ і тое, што пасля смерці Кубы да ўлады ў Беларусі прыйшоў Готберг, кіраўнік СС, значна больш жорсткі чалавек. Таксама з-за дыверсій у Менску ў 43 годзе расстралялі некалькі тысяч выпадковых мінчукоў. Іх проста выводзілі на вуліцы з кватэр і расстрэльвалі. І відавочна, ўсё разам гэта складвала пэўны негатыўны фон, бо для савецкага кіраўніцтва гэта падзея стала вялікім поспехам. А вось для звычайных мінчукоў не да канца было зразумела, на што гэта ўсё было. Але ж ты казаў пра 3 жанчын. Ды хто ж тая трэцяя? Трэцяя – гэта Аніта Кубы, жонка Вільгельма. У пазнейшых успамінах Мазанік апісвае, што ў сям'і Кубы з яе здзекаваліся і сама Аніта, і яе дзеці, але гэта не вельмі падобна на праўду. Выглядае, што адносіны ў іх былі досыць неблагія. Алена, па сутнасці, выратавала дзяцей Кубы, калі не пагадзілася на план з мыш'яком, а пасля ледзьве не забіла, а можа яшчэ раз выратавала Аніту, калі падклала міну ў правільным месцы. У 70-е гады Аніта некалькі разоў спрабавала перадаць Мазанік лісты і завязаць перапіску. Але Алена спалохалася і не пагадзілася. Агулам падаецца, што пасля вайны Аніта пражыла ці не найбольш спакойнае і насычанае жыццё з усіх 3 гераінь. Такія вось пакручастыя гісторыі. Усе 3 жанчыны пражылі доўгае жыццё, усе 3 напісалі ўспаміны.
якія вельмі па-рознаму апісваюць падзеі 43-го года. Але іх лёсы яркая ілюстрацыя вельмі розных жыццёвых шляхоў жанчын на той страшнай вайне.